Усім прывітанне! Сёння мы прыгатуем бігас, адну з галоўных страў родам з Рэчы Паспалітай. Гэта смачная і насычаная страва часта з'яўлялася на сталах беларусаў, палякаў і літоўцаў. Бігас елі і ў палацы, і ў вясковай хаце, яго бралі з сабой і на паляванне. Асаблівае месца ў гісторыі займае бігас-віват, які падавалі падчас палявання ў Рэчы Паспалітай. Гаршчок з бігасам накрывалі вечкам з цеста, і па меры гатоўнасці вечка выстрэльвала пад ціскам пара. Гэты віват служыў сігналам для пачатку трапезы, дадаючы да абеду элемент нечаканасці і весялосці. У канцы 19 стагоддзя бігас быў асабліва папулярны ў ваколіцах Белавежскай пушчы, дзе яго гатавалі з квашанай капусты. Гэты рэцэпт перадаваўся з пакалення ў пакаленне, захоўваючы дух і традыцыі нашага рэгіёну. Паехалі, але для пачатку падпішыся. Сала або грудзінку наразаем кубікамі і абсмажваем да залацістай скарыначкі. Цыбулю дробна шанкуем і дадаем да абсмажанага сала. Паляўнічыя каўбаскі наразаем кружочкамі і адпраўляем у патэльню. Капусту дробна шанкуем і выкладваем у вялікі рондаль, дадаем квашаную капусту, ліст бабковы, соль і чорны перац. У рондаль дадаем абсмажаныя мясныя прадукты з цыбуляй і заліваем булёнам з дзічыны. Усё старанна змешваем і тушым на слабым агні, пакуль капуста не стане мяккай. Дакладная грамоўка ў тэлеграме. Падпісвайцеся, стаўце падабайкі, пішыце каментары і смачна есці!